Вітаю на Свабодзе прэміум. Тут Ганна Соус і моя суразмоўца Крысціна Шыянок, актывістка беларускай дыяспары ў Чэхіі, судовая перакладчыца, якая больш за год была адной з каардынатарак чэшскай урадавай праграмы «Медывак». Гэтая праграма дапамагала ў лячэнні і рэабілітацыі пацярпелым ад рэпрэсій беларусам, а таксама ў працаўладкаванні дактарам, якія пацярпелі ў Беларусі за сваю грамадзянскую пазіцыю. Добрый дзень, Крысціна. Прывітанне. Я ведаю, што ад мінулай восені да сёлетняй весны тебе давялося пакінуць у баку всю сваю, практычна всю сваю перакладчыцкую працу, і практычна круглыя суткі працаваць у рамках праграмы «Медывак». Многія рэчы даводзілася трымаць у таямніцы, каб не нашкодзіць беларусам, якія прыехалі ў Чэхію, дзякуючы гэтай унікальнай праграме дапамогі. Цяпер, напэўна, людзям, якія знаходзяцца ўжо ў Чэхіі, не пагражае, яны ў бяспецы, і можна расказаць болей пра тое, як пачалася гэтая праграма, хто быў ініцыятарам, якая была твая роля, твая адказнасць. Я, напэўна, пачну з таго, што я тут не з'яўляюся нейкім выключэннем, і многім беларускам і беларусам за апошні год, ўжо больш за год, давялося прымерыць на сабе гэтую ролю актывістак, якая, магчыма, была для іх раней нетыповая, нязвыклая. То самае ў нейкай ступені можна сказаць і пра мяне. Я, безумоўна, займалася беларускай справай, але менш ангажавалася ў нейкіх такіх дзеяннях, якія можна назваць актывізмам, таму што гэта не з'яўляецца тыповым для перакладчыкаў. Асабліва тых перакладчыкаў, хто мае статус судовых, афіцыйных. Мы павінны неяк трымаць больш такую нейтральную пазіцыю, у тым ліку і дбаць пра тое, што і як гаворым на публіцы. Тым не менш, падзеі развіваліся такім чынам, што давялося, як ужо было зазначана, ў нейкім сэнсе пакінуць гэтыя асноўныя абавязкі і займацца іншым. Што тычыцца самой праграмы, яна унікальная ў тым плане, што рэалізуецца на дзяржаўным узроўні пад эгідай Міністэрства ўнутраных справаў, і гэта не ёсць праграма, якая была створана адмыслова для Беларусі ці беларусаў. Яна існуе яшчэ з 90-х гадоў. Першапачаткова чэшская праграма «Медывак» дапамагала на Балканах. Пазней перафарматавалася і ў асноўным высылала сваіх медыкаў у краіны, дзе адбываюцца войны, альбо у краіны, дзе ёсць праблема з медыцынай, у плане, што яна недаступная для ўсяго насельніцтва у патрэбнай ступені. Выключэннем з гэтага фармату быў Майдан, калі Чэхія прывезла сюды людзей пацярпелых на Майдане і забяспечыла аперацыі і рэабілітацыю. У нашым выпадку праграму давялося перафарматаваць яшчэ больш, таму што... А гэта самі чэхі прапанавалі, ці это беларусы прапанавалі чэхам перафарматаванне? Я, напэўна, каб быць карэктнай, скажу, што супаў шэраг фактараў. І з аднаго боку Чэхія таксама перажывала каранавірус, эпідэмію, і многія актыўнасці, віды дзейнасці былі прыпынены альбо спынены. Это тычыцца і адпраўкі чэшскіх медыкаў у іншыя краіны. Тым не менш, у гэтай праграмы ёсць сталы бюджэт, і значная частка гэтага бюджэту заставалася невыдаткаваная. Адначасова у межах Міністэрства ўнутраных справаў, безумоўна, былі размовы пра то, якім чынам можна было б дапамагчы беларусам. І вось гэты фактар супаў з тым фактарам, што мы, па сутнасці, такі распачалі, можна сказаць, нейкі ціск на чэшскіх палітыкаў. Гэты ціск быў абумоўлены, у тым ліку, здымкамі, якія мы бачылі з менскіх вуліц, дзе былі аскепкі гранатаў чэшскай вытворчасці. Дагэтуль няма доказаў, што Чэхія парушыла эмбарга, бо
ёсць верагоднасць, што гэтая зброя была перапрададзеная праз трэція асобы і не было такіх наўпроставых дачыненняў паміж Беларусю і Чэхіяй па гэтым пытанні. Тым не менш, мы бачылі, што нарабілі гэтыя гранаты, і рэакцыя чэшскіх палітыкаў была хуткая, была адэкватная ў гэтай сітуацыі, і ўсе пагадзіліся, што такім асноўным, напэўна, пунктам, што можна зрабіць, гэта забяспечыць медычную дапамогу для тых, хто пацярпеў. Праграму давялося яшчэ раз перафарматаваць пад беларускую супольнасць, таму што ўпершыню Міністэрства ўнутраных справаў Чэхіі не магло супрацоўнічаць з афіцыйнымі ўладамі з таго боку. Калі ў выпадку Майдана рэалізоўвалася дапамога, то партнерамі былі афіцыйныя установы ва ўкраіне. У нашым выпадку гэта было немагчыма, і чэшскае міністэрства пайшло на вельмі такі сур'ёзны, можна сказаць, крок даверу да нас і супрацоўнічала па сутнасці з дыяспарай. Я асабіста лічу, што беларуская дыяспара па ўсім свеце таксама з'яўляецца часткай грамадзянскай супольнасці Беларусі, але тым не менш фармальна яна, канешне, не рэпрэзентуе нейкія установы. Таму з боку Чэхіі гэта быў такі сур'ёзны крок. Мы вельмі ўдзячныя за гэты давер, і мы спадзяемся, што мы яго апраўдалі, мы іх ніяк там не падвялі. Што тычыцца пачатку праграмы, мы сапраўды трымалі гэтую інфармацыю у такой таямніцы да таго моманту, пакуль у Чэхіі не апынуліся усе тыя, хто быў улучаны ў нашыя спісы. Таму што мелі месца выпадкі, калі прыязджаў, напрыклад, пацярпелы, але яго сям'я яшчэ заставалася ў Беларусі, і дзяржава распачынала ціск на гэтую сям'ю. Таму мы стараліся мінімальна камунікаваць з такім вонкавым светам. Як шмат людзей трапілі у гэтую частку праграмы, людзей, якім была патрэбная медычная дапамога, бо іх катавалі, бо яны пацярпелі падчас пратэстаў? Агулам у межах першай фазы праграмы Медэвак, якая была скіраваная на фізічна пацярпелых перадусім, атрымалася прыняць 60 асобаў. Гэтая лічба улучшае не толькі пацярпелых, але і іх сямейнікаў, некаторыя прыехалі з малымі дзецьмі. На сёння на тэрыторыі Чэхіі знаходзіцца 46 асобаў. Некаторыя прынялі для сябе рашэнне вярнуцца назад альбо пераехаць у іншую краіну, якую з той ці іншай прычыны ўважалі за лепшы варыянт для сябе, таму што, напрыклад, у кагосьці былі сваякі альбо знаёмыя ва ўкраіне, альбо кантакты ў Польшчы ці Літве, і там яны пачуваліся больш адразу інтэграванымі, чым у Чэхіі. Мы рабілі на свабодзе некалькі рэпартажоў пра ахвяраў гвалту і пра дактароў, якія, мы пазней пагаворым пра дактароў, якім дапамаглі ў рамках гэтай праграмы. Якія гісторыі цябе найбольш кранулі, за каго ты найбольш перажывала? Я не магу параўноўваць, таму што кожная гісторыя вартая насамрэч кнігі, вартая экранізацыі, незалежна ад ступені паранення фізічных, якія атрымалі людзі. А часам псіхалагічныя траўмы, яны, як выявілася, мацнейшыя за фізічныя параненні, якія можна вырашыць шляхам аперацыі ці рэабілітацыі. Безумоўна, напэўна, найбольш эмоцыяў выклікалі выпадкі, калі гвалт быў учынены ў дачыненні да непаўнагадовых. І самае страшнае, што гэты факт, што чалавек непаўнагадовы, таму боку быў вядомы. Таму што гэтыя маладзёны, яны агучвалі свой узрост. Тым не менш, сілавікі не спыніліся.
Гэта тычыцца, ну калі мы можам пра гэта гаварыць, таго хлопца, які ў першыя дні апынуўся ў шпіталі, якога потым спрабавалі ледзь жывога, які быў у коме, вазіць на допыты, так, вот, это Цімур, калі я не памыляюся, ці можам мы Можна пра гэта сказаць, гаварыць? што менавіта з гэтага хлопца і пачалася для нас праграма. Жанчына, якая пражывае ў Чэхіі, яна з'яўляецца сяброўкай сям'і. І яшчэ на стадыі, калі не было зразумела, у якім фармаце будзе рэалізоўвацца дапамога, і што яна ўвогуле будзе мець, скажем так, падтрымку Міністэрства ўнутраных справаў. Мы былі на сувязі з гэтай жанчынай, яна да нас звярнулася як да дыяспары і прасіла дапамагчы менавіта гэтаму хлопцу. Звязала нас з ягонымі блізкімі, канкрэтна з сястрой. І ён стаў, па сутнасці, нашым першым пацыентам, але фізічна патрапіў у Чэхію самым апошнім, ужо тады, калі праграма сканчалася і набліжалася да такого свайго нейкага лагічнага завяршэння, таму што ўзнік шэраг перашкодаў, пачынаючы з паўторнага затрымання і сканчаючы смерцю маці гэтага непаўнагадовага. І, безумоўна, паўставаў шэраг пытанняў тэхнічных, у тым ліку, якія былі звязаныя з дазволамі на выезд з іншых краінаў. Ён ужо на той момант не знаходзіўся ў Беларусі, ён знаходзіўся ў больш бяспечным месцы. Але гэты пераезд з гэтага бяспечнага месца у еўразвяз, на тэрыторыю еўразвязу расцягнуўся на шмат месяцаў, і у выніку, рэшце-рэшт, ён апынуўся у нас тут, у Празе, і на сёння, скажем так, інтэгруецца і жыве жыццё, якое належыць жыць чалавеку, якому 18 гадоў. Спрабуе вучыць мову, закохваецца, знаходзіць сяброўствы і гэтак далей. Хаця, напэўна, тыя траўмы псіхалагічныя, з якімі ён сутыкнуўся, яны пакідаюць адбітак на ўсё жыццё, але мы са свайго боку робім усё магчымае, каб людзі не заставаліся сам-насам з гэтым станам дэпрэсіі, са станам апатыі, спрабавалі ўсё ж такі жыць жыццё, пачынаць новае жыццё тут і цяпер. І 60 чалавек, цяпер 40 з нечым засталося. Як склаўся лёс многіх з гэтых людзей? Што маглі б вы расказаць? Што яны атрымалі ад чэшскай дзяржавы? Як яны тут сваё жыццё будуюць? Што тычыцца нейкіх канкрэтных лічбаў, я тут магу спаслацца на сайт Міністэрства замежных справаў Чэхіі, на якім якраз пару дзён таму з'явілася вельмі падрабязная інфармацыя, такая справаздача наконт таго, якім чынам Чэхія дапамагае беларускай грамадзянскай супольнасці. Там прысутнічаюць і лічбы па медэваку. Магу сказаць, у агульных рысах гэтая праграма на пачатку была разлічаная на тое, што людзі пройдуць неабходнае лячэнне, атрымаюць неабходную псіхалагічную падтрымку, у некаторых выпадках такую крызісную інтэрвенцыю, таму што людзі прыязджалі ў розным стане, і крыху рэабілітуюцца і вернуцца назад. У нейкі момант стала зразумела, што супраць гэтых людзей распачынаюцца крымінальныя справы. Некаторыя з іх падавалі заявы ў следчы камітэт у сувязі з тым гвалтам, які быў учынены. І у якасці рэакцыі замест распачынання крымінальнай справы мы ведаем, што дагэтуль у Беларусі не была распачата ніводная крымінальная справа па факце гвалту, учыненага сілавікамі. Распачыналі справы супраць іх за ўдзел у мерапрыемствах, за заклікі і гэтак далей. І стала зразумела, што яны вымушаны будуць застацца. Нам зноў давялося яшчэ раз крыху перафарматаваць праграму і зарыентаваць яе на нейкую першасную інтэграцыю для удзельнікаў
хто прыняў гэтае рашэнне застацца ў Чэхіі, міністэрства забяспечыла курсы чэшскай мовы з улікам сітуацыі, у якой тады знаходзілася Чэхія. Гэтыя курсы рэалізоўваліся онлайн. Таксама пасля таго, як людзі атрымалі статус міжнароднай абароны, ім была прапанаваная магчымасць стаць бенефіцыярамі падтрымкі дапамогі ў межах так званай дзяржаўнай інтэграцыйнай праграмы. Па-чэшску она называецца SIP, статні інтэграчны програм. І ў межах гэтай праграмы можна атрымліваць дапамогу цягам 12 месяцаў з моманту уваходжання ў гэтую праграму. І там не толькі курсы чэшскай мовы, але дапамога з боку сацыяльных работнікаў, работніц, дапамога з настрафікацыяй адукацыі, атрыманай у Беларусі, таксама дапамога з пошукам працы. На сёння я магу сказаць, што усе удзельнікі, удзельніцы Медэвак і далей праграмы SIP, яны першасна інтэграваныя, многія з іх ужо працуюць разам з чэхамі, і не ўзнікае ніякіх паразуменняў, хутчэй наадварот, мы часта з'яўляемся сведкамі сітуацыяў, калі людзі, супрацоўнікі, калегі, калі яны даведваюцца пра лёс нашых удзельнікаў праграмы, яны наадварот робяць нейкія крокі насустрач і пытаюцца, як яшчэ мы можам дапамагчы. Але што цікава... Крысціна, я так разумею, што все гэтыя людзі гэта патэнцыйныя будучыя сведкі на працэсе аб гвалце супраць людзей, аб працэсе, які ініцыююцца ў розных судах, рознымі структурамі цяпер, так? Бо гэта людзі, якія канкрэтна мелі вельмі цяжкія траўмы, якія прайшлі праз катаванні, праз збіццё, у іх стралялі ў некаторыя з іх, так? Мы тут кіруемся пэўнымі прынцыпамі. Па-першае, мы нікога ні да чога не прымушаем. Калі з'яўляецца магчымасць пагутарыць з журналістамі альбо перадаць свае сведчанні, напрыклад, парталу «Август 2020», мы, безумоўна, паведамляем, але няма ніякага ціску, і далей гэтае дзеянне робяць толькі тыя, хто сам, скажем так, падтрымаў такую ідэю. Мы, як каардынатаркі праграмы альбо міністэрства, мы нікога не змушаем, таму што ступень псіхалагічнай траўмы можа ў людзей адрознівацца, і хтосьці, напрыклад, дагэтуль не хоча вяртацца да таго, што адбылося, і наадварот мае жаданне цяпер і дзяліцца, па-першае, а па-другое, укладае энергію у тое, каб дамагчыся нейкай справядлівасці. Вось цяпер, калі яшчэ дазволіце, я крыху прыцягну думку, цяпер місія ААН, якая атрымала адпаведны мандат, збірае сведчанні гэтых катаванняў, і шэраг нашых удзельнікаў, удзельніц, яны пагадзіліся супрацоўнічаць з ААН. Давайте раскажем про другую частку программы «Дапамога лекарам». Вот гэтыя дні якраз Facebook мне ўспамін подкинул, это была, я яго перадруковала, это была вестка про тое, што дабіраюць людзей, лекараў для працаўладкавання ў Чэхіі, лекараў, якія пацярпелі ў Беларусі. Раскажыце про гэтую частку программы, вельмі важную таксама. У межах першай фазы праграмы мы стварылі гуманітарны кансіліум, у які ўвайшлі медыкі, якія маюць беларускае паходжанне, але жывуць і працуюць на тэрыторыі Чэхіі. Нам спатрэбілася іх дапамога, каб верыфікаваць некаторыя кейсы, бо ні я, ні іншыя ініцыятаркі гэтай праграмы не маем адпаведнай медычнай дакументацыі, каб ацэньваць ступень сур'ёзнасці, скажем так, параненняў, і не заўсёды брутальныя фотаздымкі азначаюць, што гэтаму чалавеку сапраўды патрэбная на сёння нейкая дадатковая аперацыя і так далей. І наадварот, калі былі нейкія схаваныя траўмы, там часам было патрэбна нейкае ўмяшальніцтва дадатковае. І далей мы заставаліся на сувязі з некаторымі з гэтых медыкаў. Адна з іх — это Вольга Жарнасек, якая, так склалася, яна з'яўляецца стваральніцай арганізацыі медыкаў з замежнай адукацыі, якія жывуць у Чэхіі. І
калі сканчалася першая фаза праграмы, якраз пачаліся такія масавыя рэпрэсіі супраць медыкаў, якія выходзілі супраць гвалту, медыкаў, якія падпісвалі лісты супраць гвалту. Некаторыя з іх бралі ўдзел у агульных маршах і траплялі за краты. І мы падумалі, што такі, напэўна, найбольш правільны час задбаць таксама пра медыкаў, якія дапамагалі пацярпелым і якія былі сведкамі гэтага гвалту, што чынілі сілавікі. І таму гэта ідэя, яна была дарэчы да месца. Міністэрства ўнутраных справаў адразу яе падтрымала, і ў гэтым выпадку другой фазы ўсе перамовы з міністэрствам аховы здароўя і так далей ўжо вяло міністэрства ўнутраных справаў. І другая фаза, яна адрозніваецца ад першай тым, што гэта хутчэй была такая в нейкім сэнсе працоўная міграцыя, і праграма аўтаматычна не прапаноўвала падачу праз праграму на статус міжнароднай абароны, хутчэй на атрыманне працоўных картак і іншых дакументаў для легальнага далейшага знаходжання на тэрыторыі Чэхіі. Не ўсе медыкі засталіся, камусьці умовы падаліся магчыма не такімі, як яны іх уяўлялі, альбо гэта трэба разумець, што это складана, трэба вывучыць новую мову і трэба здаць шмат вельмі іспытаў, пры тым, што была дапамога чэшскай дзяржавы, у гэтым это вельмі складана. І ёсць некалькі фазаў. Першая фаза — это настрыфікацыя. Не ва ўсіх з першай спробы, але ў выніку ва ўсіх атрымалася настрыфікаваць свае дыпломы. І другая фаза, другі этап — гэта апрабацыйныя экзамены. Іх можна здаваць цягам 2 гадоў, але гэта не азначае, што чалавек адлучаны ад медыцыны цягам гэтых 2 гадоў. Сэнс якраз такі ў тым, што чэшскае заканадаўства дазваляе працаваць пад наглядам, калі ўжо ёсць настрыфікацыя, але пакуль яшчэ няма апрабацыі. Вось гэта тое, чым мы скарысталіся ў межах праграмы Медэвак-2. На жаль, не ўсе медыкі, хто быў у цяжкой сітуацыі на той момант, хацелі заязджаць. Многія вырашылі, што яны застануцца і будуць рабіць на месцы тое, што ў іх сілах, але калі пазней рэпрэсіі сталі больш жорсткімі, то яны зноў паўторна да нас вярнуліся, тады, калі праграма фармальна скончылася, і мы не змаглі дапамагчы. Канешне, нам цяжка жыць з гэтай думкай, што не атрымалася дапамагчы ўсім тым, хто гэту дапамогу патрабуе на сёння. Але ў Чэхіі ў пятніцу будзе прызначаны новы ўрад, і я спадзяюся, што ў наступным годзе атрымаецца запусціць яшчэ адну праграму Медэвак альбо іншую праграму, якая будзе арыентавана на такую гуманітарную дапамогу беларусам. Магчыма, гэта будзе праграма падтрымкі палітвязняў, які ўжо адбылі свае тэрміны пакарання альбо былі вызваленыя на падставе памілавання. Менавіта пра гэта я і хацела запытацца, таму што гуманітарная сітуацыя ў Беларусі, напэўна, цяпер горшая, чым была год таму ў гэты час. Наколькі вялікія шансы, што такая праграма будзе падтрыманая новым чэшскім урадам? Я думаю, шансы вялікія, і папярэдні ўрад зрабіў вельмі шмат. Як дыяспара, як меншасць, мы удзячныя таксама за тое, што ўжо было зроблена, бо сапраўды Чэхія — это адзіная краіна, хто ажыццяўляў такога кшталту падтрымку на дзяржаўным узроўні пад эгідай міністэрства, а не ўрадавых асобных арганізацый. У той жа час у нас вялікія спадзевы, што тычыцца новага ўраду, паколькі яшчэ да прызначэння будучыя намінанты, прадстаўнікі пераможных партыяў, яны публічна выказваліся за працяг традыцыі такой гаўлаўскай палітыкі. Мы ведаем, што перад смерцю апошнія лісты ўвогуле, якія Гавал пісаў, яны былі звернутыя да беларускіх палітычных зняволеных. У тым ліку адзін з гэтых лістоў быў накіраваны Алесю Бяляцкаму, які тады таксама адбываў пакаранне. І учора мы ведаем, што Мікола Статкевіч атрымаў вельмі жорсткі прысуд. Калі ён адбываў папярэдні тэрмін пакарання, таксама
на жаль, гэты ліст не дайшоў, але Гавал быў той, хто памятаў, той, хто прыцягваў увагу да гэтай сітуацыі. І таму ад новага ўраду мы чакаем працягу гэтай традыцыі, такой пэўнай пераемнасці. Але я прытрымліваюся той думкі, што паралельна з кірункам гуманітарнай дапамогі нам трэба не забывацца на крокі, якія мы можам рабіць тут і цяпер для таго, каб пасунуць нас да перамогі, таго, каб... І тут, падаецца, Крысціна, вельмі важная гэта ініцыятыва аб стварэнні офісу дэмакратычнай Беларусі ў Чэхіі, якая ўжо запачаткавалася. Маглі б вы расказаць, у якой стадыі гэтае прадстаўніцтва цяпер, якія будуць у яго магчымасці, якая ваша роля там будзе? Так, гэта адзін з такіх практычных крокаў, што мы маглі б зрабіць тут у Чэхіі. Чаму менавіта ў Чэхіі? Па-першае, Чэхія такая калыска дэмакратыі выбудаванай з аднаго боку на базе рэвалюцыі, але гэта была мірная рэвалюцыя, это была аксамітная рэвалюцыя. І гэта той шлях, па якім хацелася б прайсці і нам, каб нашае змаганне не абумовіла новыя ахвяры і, скажем так, не хацелася б дапусціць крывавай барацьбы. Па-другое, Чэхія ўваходзіць у Вышэградскую чацверку і можа задаваць пэўны тон, быць пэўным прыкладам для іншых краінаў і нейкім чынам зноў так аб'яднаць Вышэградскую чацверку вакол праблемы Беларусі. І па-трэцяе, калі параўноўваць з іншымі краінамі, дзе ёсць такія шырокія беларускія масы, буйныя дыяспары у Еўропе. Я думаю, што Чэхія адна з краінаў, дзе ёсць пэўная гісторыя. Мы ведаем, што ў свой час Масарык прыняў сотні беларусаў, беларусак. У 20-30-е гады тут вучылася каля 700 беларускіх студэнтаў і гэтак далей. І ёсць на што абапірацца. Тут вельмі багатая, што тычыцца колькасці суполак, арганізацый, некаторыя з іх больш актыўныя, некаторыя менш актыўныя, тым не менш, гісторыя беларускай дыяспоры ў Чэхіі, она не пачалася ў 2020 годзе. І таму мы адмовіліся ад ідэі стварэння народнай амбасады, якія ўзніклі ў шэрагу краінаў, дзе прысутная беларуская дыяспора, каб камунікаваць з мясцовымі палітыкамі, каб даносіць павестку беларускую. Мы адразу, скажем так, замахнуліся на больш такі, может быть, сур'ёзны фармат, бо мы хацелі б, каб гэтая установа стала сапраўдным партнерам, у тым ліку чэшскага міністэрства ўнутраных справаў па верыфікацыі пэўных кейсаў. Мы ведаем, што цяпер беларусы, якія выехалі альбо ўжо жылі раней за мяжой, часта сутыкаюцца з праблемай пад назвай пашпарт, калі сканчаюцца старонкі альбо сканчаецца тэрмін дзеяння, але няма магчымасці працягнуць гэты пашпарт альбо вярнуцца ў Беларусь, каб аформіць новы пашпарт. І у чэшскім заканадаўстве ёсць пэўныя механізмы на такі выпадак, аднак кожны выпадак неабходна верыфікаваць і абгрунтоўваць, чаму чалавек не можа вярнуцца. Вось у гэтым плане, безумоўна, чэшскім структурам, чэшскім установам неабходна ўжо на сёння неабходны нейкі партнер, который будзе займацца гэтай верыфікацыяй. І таксама мы ведаем, што Беларусь даволі актыўна спрабуе рабіць палітычныя запыты праз Інтэрпол на выдачу. Для гэтага таксама неабходна проста мець нейкую структуру, якая будзе голасам гэтай дэмакратычнай супольнасці. Але, скажем так, на такім больш сур'ёзным узроўні, не на ўзроўні просто некамерцыйнай няўрадавай арганізацыі, а на ўзроўні сапраўднага партнера для чэшскага ўрада і іншых установаў. Я хацела пры канцы нашай размовы запытацца пра планы, жаданні на новы 2020 год, але бачу ўжо, што вельмі дзве сур'ёзныя рэчы запачаткаваныя маюць рэалізавацца. Это новыя праграмы ў рамках Медэваку, так, якія праўдападобна будуць адбывацца, і гэта, рэгістрацыя, стварэння
прадстаўніцтва дэмакратычных сілаў Беларусі ў Чэхіі. Крысціна, якое ваша будзе галоўнае пажаданне, галоўная мара на новы год, на новы 2022 год? Напэўна, у нас ва ўсіх цяпер адно пажаданне, я яго падзяляю, але тое, пра што думаеш штодня, гэта палітзняволеныя. І хацелася б, каб яны выйшлі на свабоду і апынуліся ў бяспецы як мага хутчэй. Таму што яны церпяць за ўсіх нас. І, напэўна, не трэба параўноўваць, таму што, скажем так, у кожнага свая бяда, свой крыж, але фізічна, маральна яны, канешне, церпяць больш, чым мы тут у дэмакратычных краінах, хаця мы цяпер адрэзаныя, безумоўна, ад сваякоў, мы таксама не маем магчымасць бачыцца з сям'ёй, камунікаваць бяспечна і гэтак далей. Таму такое асноўнае пажаданне, і я спадзяюся, што гэтае змаганне не расцягнецца на тыя тэрміны, якія ўчора атрымалі Ігор Лосік, Миколай Статкевич, Сергей Ціхановскі і астатнія. І у нас атрымаецца дамагчыся пастаўленых такіх мэтаў раней. Таксама маю вялікае жаданне, конечно, побачыцца з сям'ёй там дома. Пакуль на сёння гэта немагчыма, але ўсё ў нашых руках. Ад таго, што мы будзем рабіць тут і цяпер, залежыць, як хутка мы зможам вярнуцца і як хутка змогуць выйсці палітзняволеныя. Дзякуй вам вялікі. Гэта была Крысціна Шыянок, актывістка беларускай дыяспары ў Чэхіі, судовая перакладчыца, якая больш за год была адной з каардынатарак чэшскай урадавай праграмы «Медэвак», і якая цяпер робіць шмат дзеля таго, каб гэтая праграма працягнулася і дапамагала былым беларускім палітзняволеным ды іншым людзям, якія церпяць ад рэпрэсій. Дзякуй вам вялікі.